Добрай раніцы ўсім. Сёння прыехалі на святую імшу. 3 снежня, першая нядзеля адвенту. Брати, ласкава і спокою ад Бога Отця нашого і Пана Єсуса Христа. Заўсёды дякую Богу моему за вас, дзеля ласки Божией, дадзенай вам у Христе Иисусе. Бо у ім вы узбагаціліся усялякім словом і усялякім веданнем. Христовое сведчанне так умацавалася ў вас, што вы не маеце нестачы ні ў якім даре, чакаючы аб'яўлення Пана нашага Єсуса Христа. Ён і будзе ўмацоўваць вас аж да канца, каб вы былі бязвіннымі ў дзень Пана нашага Єсуса Христа. Верны ёсць Бог, які паклікаў вас да вернасці з ягоным Сынам, Єсусом Христом, Панам нашым. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану. Со своїм пасторським словом до нас звертається біскуп Олег Буткевич, біскуп Вітебський, пастор нашої Вітебської дієцезії на першу неділю Адвента. Коли вони уже розпускаються, то побачивши це, ведаєте самі, що уже близько літо. З Євангелія по
Мша скончилась, идем домой.